Паглядзіце самі. Найдаўжэйшы фільм у гісторыі кіно. Фантазія Уолта Дыснея Састакоўскі ў тэхніцы тэхнікалор. Проста згода на Брадвэі. Крытыкі ўхвалілі фільм як нешта па-за нябёсамі ці зямлёй. Жудасны Нью-Йорк Таймс. Раскошны. Цуд Чикаго Таймс. Вялізны. Глядзіце і захапляйцеся сцэнамі, што ўзрушылі тысячы і вярталі іх зноў і зноў. Убачце, як феі фарбуюць кветкі. Пасмейцеся з адурманеных грыбоў. І бунтарскага страусінага балету. Пабачце вабных, панадлівых чароўных кентаўрэтак. І Мікі з магічнай мятлой, што стварае разводдзе. Дрыжыце ад дыназаўраў, што змагаюцца за ўладу над зямлёй. Усё на фоне самага натхняльнага музыкальнага суправаджэння, якое толькі ведаў свет. Фантазія ўзрушальная. Новы досвед на экранах. Музыка прывабіць вас. Усе яе сцэны заваююць ваша сэрца. Фантазія Уолта Дыснея Састакоўскі. Раскошна ў мультыпланавым тэхнікалоры. Пабачце на ўласныя вочы, чаму гэта найдаўжэйшы фільм у гісторыі кіно.